Коласа, яго непаўторнае аблічча захавалі для нас рэдкія кінакадры. У суровыя гады айчыннай вайны Колас сустрэўся з героем сваёй аповесці «Дрыгва», славутым беларускім партызанам Дзедам Талашом. Колас быў чалавекам самых разнастайных і шырокіх інтарэсаў. Аб чым сведчаць яго сустрэчы з працоўнымі, вучонымі, сябрамі-пісьменнікамі, сваімі чытачамі. Асабліва вабілі да сябе дзядзьку Якуба дзеці. І пісаў для іх пясняр ахвотна, з асалодай. Колас ніколі не стаяў у баку ад жыцця. Ён жыў турботамі свайго народа, інтарэсамі сваёй дзяржавы. Як старэйшаму дэпутату, актыўнаму грамадскаму дзеячу, яму даручалася пачынаць чарговыя сесіі Верхоўнага Савета і іншыя адказныя народныя форумы. У свята непарушнай дружбы польскага і беларускага народаў вылілася святкаванне стагоддзя з дня нараджэння Адама Міцкевіча. Урачысты вечар адкрыў Якуб Колас. Слухайце яго голас. Один з геніальнейшых славянскіх паэтаў. Па ахопу всеабдымнага таленту, па яго шырыні Адам Міцкевіч по справядлівасці займае одно з першых мест сярод паэтаў-геніяў. Адам Міцкевіч наш добры спадарожнік у новым часе. Як славны сын народа, жыве ён у сваёй радзіне, народнай вольнай Польшчы. Разам з ёю ідзе ён у новы свет і будзе доўгія вякі спадарожыць наступным пакаленням. Горача і шчыра віншавала грамадскасць Беларусі Якуба Коласа у дзень яго 70-годдзя. Усхваляваны і задушэўна адказваў юбіляр на шматлікія прывітанні ў яго адрас. Грамадская і творчая праца Якуба Коласа была адзначана 5 ардэнамі Леніна. А працаваў ён нястомна. Кожную вольную хвіліну ад другіх спраў яго можна было бачыць схіленым над рукапісамі. І адпачынак песняра быў таксама творчым. Ён шчыра любіў прыроду. Прычым гэта была не любоў эстэта, якому падабаецца прыгожы пейзаж ці якая-небудзь з'ява прыроды, успамінае Міхась Ланькоў. Коласаўская любоў да зямлі, да прыроды мела глыбокія сялянскія карэнні. Ён глядзеў на прыродныя з'явы не толькі як мастак, але і вокам селяніна, які бачыць у зямлі перш за ўсё сродак існавання. Такім мы помнім Коласа.